Кніга Ешуа, раздзел 9. Пачуўшы пра гэта, усе цары, што жылі за Ярданам, у гарах і ў Сефеле, і на ўсім беразе вялікага мора, таксама тыя, хто жыў аж да Лібана, Хітэі і Амарэі, Хананеі, Феразеі, Гівеі і Євусеі, сабраліся разам, каб супольна ваяваць супраць Ешуа і Ізраэля, адзінадушна і з агульным для ўсіх жаданнем. Аднак тыя, што жылі ў Габаоне, чуючы ўсё, што зрабіў Ешуа з Ерыхонам і Гаем, і абдумаўшы хітрасць, узялі з сабою харчы, усклаўшы старыя мяхі на аслоў і старыя бурдзюкі для віна, падзёртыя і палатаныя. І на нагах мелі падзёрты абутак, які быў сшыты абрэзкамі дзеля таго, каб паказаць яго старасць. І апрануліся ў старое адзенне, таксама хлеб падарожны быў сухі, ды паламаны на кавалкі. І прыбылі яны да Ешуа, які ў той час пражываў у лагеры ў Галгале, і сказалі яму і таксама ўсяму Ізраэлю: «Прыбылі мы з далёкай зямлі, жадаючы заключыць запавет з вамі». І ў адказ сказалі ізраэльцы Гівеям: «А можа, вы сярод нас жывеце, і мы не можам заключыць запавет з вамі?» Яны ж сказалі Ешуа: «Паслухачы мы твае». Ешуа кажа ім: «Хто вы і адкуль прыбылі?» Яны адказалі: «З вельмі далёкай зямлі прыбылі паслухачы твае ў імя Господа Бога твайго, бо чулі мы пра славу магутнасці яго, пра ўсё, што ўчыніў ён у Егіпце, і што зрабіў двум царам амарэйскім за Ярданам, Сыгону, цару Хесібона, і Огу, цару Басана, які быў у Астароце. І сказалі нам старэйшыны і ўсе жыхары нашай зямлі: вазьміце ў рукі харчы ў дарогу і ідзіце насустрач ім і скажыце: паслухачы мы вашыя, заключыце з намі запавет. Вось хлеб. Калі мы выходзілі з дамоў нашых, каб дабрацца да вас, узялі мы яго цёплым. Цяпер жа зрабіўся ён сухі і пакрыты цвіллю. Бурдзюкі новыя мы налілі віном, а цяпер яны парваліся і паабмяклі. Адзенне, ў якое апрануліся, і абутак, які маем на нагах, дзеля працягласці даволі далёкай дарогі падзёрліся і ледзь трымаюцца. Дык ізраэльцы пакаштавалі ежы іх, і што кажа Господ, не запыталіся. І заключыў Ешуа мір з імі і ўвайшоў у запавет, прырок ім жыццё. Таксама кіраўнікі супольнасці пацвердзілі гэта ім прысягаю. А па 3 днях па заключэнні запавету ізраэльцы пачулі, што яны жывуць у суседстве і сярод іх. І сыны Ізраэля паднялі лагер і ў 3-й дзень прыбылі ў іх гарады, якія называюцца Габаон і Кафіра, і Берот, і Карыят Ярым. І сыны Ізраэля не пазабівалі іх, бо далі ім прысягу кіраўнікі супольнасці ў імя Господа Бога Ізраэля. Таму наракала ўся супольнасць супраць кіраўнікоў, якія ім адказалі: «Прысягнулі мы ім у імя Господа Бога Ізраэля, і дзеля таго не можам іх чапаць. Але зробім з імі так: захаваем іх, каб жылі, каб не ўзгарэўся супраць нас гнеў Господа з-за таго, што мы парушылі прысягу. Але няхай яны жывуць так, каб секчы дровы і насіць ваду». Калі яны сказалі гэта, Ешуа паклікаў жыхароў Габаона і сказаў ім: «Чаму захацелі вы нас ашукаць падступна, кажучы: мы ад вас вельмі далёка жывём, калі сярод нас жывеце? Таму будзеце вы пад праклёнам, і ніхто з вашага роду не перастане быць паслугачом, секчы дровы і насіць ваду ў дом Бога майго». Яны адказалі: «Мы, паслугачы твае, даведаліся, што Господ Бог твой загадаў слузе свайму Маісею, што аддасць вам усю зямлю і знішчыць усіх яе жыхароў. Таму мы дужа баяліся дзеля жыцця нашага, напалоханыя страхам перад вамі, і таму так вырашылі зрабіць. Цяпер жа мы ў руках тваіх. Што табе здаецца добрым і справядлівым, рабі з намі». Дык Ешуа зрабіў, як сказаў, і вызваліў іх ад рукі сыноў Ізраэля, каб не былі пазабіваныя. І ў той дзень вырашыў ён, што яны будуць дапамагаць усяму народу і ахвярніку Господа секчы дровы і насіць ваду, аж да цяперашняга часу на месцы, якое Господ выбраў.